Больш за 30 год на дзень памяці Максима Богдановича 25 мая супрацоўнікі Маладзечанскай цэнтральнай бібліятэкі, якая носіць імя паэта, ладзяць творчыя сустрэчы ў Ракуцёўшчыне. Юныя мастакі праводзяць пленэры ў гэтым некранутым цывілізацыі куточку беларускай зямлі, а госці складаюць кветкі да каменя помніка, наведваюць філіял музея, слухаюць аповеды экскурсавода і чытаюць вершы. Над Максимовой крынічкай я вады папіць схілюся, і паэтава аблічча у ёй убачыцца чамусьці. І пра час той нагадае, як Максім аж праз стагоддзя Вераніку выглядае, а яна ўсё не прыходзіць. Колькі скрухі ў тым абліччы, п'ю ваду, а ў роце сушыць. Для Максимовай крынічкі мне таксама зараз скрушна. У 1911 годзе Максим Богданович па запрашэнню рэдакцыі газеты «Наша Ніва» прыехаў з Ярослаўля ў Беларусь, наведаў Вільню, пазнаёміўся з літаратарамі і палітыкамі. Летнія месяцы правёў у фальварку Ракуцёўшчына. Тут паэтам напісаны цыкл вершаў і 2 паэмы «Вераніка» і «У вёсцы». Госці з Мінска, з літаратурнага аб'яднання пры БДУ і аматары мастацкага слова з Маладзечна узгадвалі цікавыя старонкі біяграфіі Максіма, яго кароткае жыццё і шчымлівую любоў да Беларусі. Як выкладчыкі, конечно, бачым сваю задачу ў тым, каб такім чынам прыадкрыць шырму над асобай гэтага таленавітага паэта, паказаць маладым шырыню яго душы, нагадаць пра багатую спадчыну, якую ён нам пакінуў. І, вядома, гэта магчымасць атрымаць пэўны выхаваўчы эфект. Ведаю пра Максима Богдановича тое, што на Ракуцёўшчыне ў 11 годзе знаходзіўся і адпачываў 2 месяцы. І мне вельмі добра робіцца на душы, што для нашых дзён захавалася гэта месца. Максим Богданович верыў у вечнае жыццё, адчуваў чароўную неўміручасць. Так і атрымалася. Сучаснікі з яго малой радзімы імкнуцца зразумець памкненні яго душы, творчай і чалавечай, любяць пахадзіць яго сцежкамі, паслухаць цішыню ў драўлянай хатцы і вечарам паглядзець на зоры пад старымі дрэвамі, дзе паэт сплятаў вянок сваёй эпохі. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.